Дзядуля быў немалады, калі ваенныя гады сваім бязлітасным крылом накрылі любы край, сяло. Руплівец, добры гаспадар, садоўнік, земляроб, пчаляр. У хаце спачываў ён мала, заўсёды праца рук чакала. Сазвалі партызаны збор. Ды дзе ж падзеўся іх дазор? Магчыма, ставілі кагось, а ён паклаўся на вось. Дакладна я сцвярджаць не буду, але, відаць, у вёсцы жыў Іуда, што ворагам данёс пра сход. Загаласіў бы кожны род, бо трапным стаў бы всякі стрэл, накіраваны гушчу цэлу. На месцы смерць ці смерць ад раны палеглі б тут і партызаны. Дзядуля не пайшоў на сход. Я лепш агледжу агарод. Нядзеля, сёння не працуем. Навіны я пазней пачую. Паўліна всё раскажа потым. І дзеці слухаць не работа. Прайшоў, праверыў па парадку, з цыбуляй, з бурачкамі градкі. І раптам, Божа барані, там незнаёмец на кані. Іх многа ў шэрых шынялях кіруюць на мясцовы шлях. Ляцеў маланкай да паселі, на жонку закрычаў: «Застрэляць!» Усе рванулі хто куды, далей, хутчэй, ад той бяды. Цяпер стаяць, чакаць прысуд, у Господа маліць пра цуд. Як сэрца б'е балюча ў грудзі, застылі на дарозе людзі. Адчай на тварах чорным ценем, мацуецца душа маленнем. Страляюць толькі ў бок рачулкі. Народ дадому па завулках. Сышлі замоўству партызаны. Жывыя все, не расстраляны. Ніколі не хваліўся дзед. І чым хваліцца не сусвет. Збярог уратаваў ад куляў. Людзей у вёсачцы мачулі.